Добрый вечер, шановные телегледачи. Мы рады зноў сустрэцца з вами ў тэлекавярні «Вячэрні Віцебск». Всім добрый вечер, вітаць таксама. Добрый вечер, Ну Иван. і сёння той самы Чацвер вечар, сёння. той самы чацвер, калі мы успамінаем гісторыю, так? Так, Вяртаемся ў гісторыю. мінулае. Так, сапраўды працягваем курсы па гісторыі Віцебскай і Віцебшчыны, але пра што, ці дакладней пра каго, зараз не скажам. Патрымаем крыху інтрыгу. Ну, мы нават і самі не вельмі добра ведаем, пра што сёння будзе размова. Ну, вось такі сюрпрыз для нас атрымаўся, таму вось як вы нічога не ведаеце пра сённяшні перыяд, так мы таксама, але ёсць спецыялісты, якія нам усё патлумачаць, што гэта быў за чалавек такі цікавы. Вось праз некалькі хвілін будзем пачынаць, пачнем з афішы, партнёр афішы любімая газета «Вітбіча». Полезная информация для садоводов и домохозяек. Погода, гороскоп, программа телепередач и множество того, что сегодня очень актуально. Берегите себя и своих близких. Витбичи. Вместе мы можем больше. Витебский областной краеведческий музей приглашает на выставку картин Юрия Якимовича «Архитектура Беларуси. Живопись. Графика». На выставке представлено около 50 живописных и графических изображений памятников архитектуры Витебска, Витебской области и других регионов Беларуси. В экспозицию также вошли фотографии и публикации Якимовича по истории белорусской архитектуры. Кроме того, в музее представлены деревянные скульптуры, ксерокопии рисунков и реконструкции исторических зданий из разных уголков Беларуси. Выставка работает с 10 часов. Музей истории частного коллекционирования приглашает на выставку «Пейзажная лирика» Феликса Кузнецова. Феликс Кузнецов – художник-пейзажист, многие годы проработавший художником-оформителем. Работы автора находятся в частных собраниях Беларуси, странах ближнего и дальнего зарубежья. Главным персонажем в творчестве Феликса Кузнецова стала природа родной Витебщины, ее красота в разные времена года. Выставка работает с 10:00. Витебская областная филармония представляет концерт «Под лаской плюшевого пледа». Солистки филармонии представят витебской публике песни и романсы на стихи поэтов Серебряного века. Начало концерта в 19:00. Полезная информация для садоводов и домохозяек. Погода, гороскоп, программа телепередач и множество того, что сегодня очень актуально. Берегите себя и своих близких. Витбичи. Вместе мы можем больше. Партнёр афішы любімая газета «Вітбічы». Ну а зараз будзем прадстаўляць нашых гасцей, ужо нават вельмі добра вядомых і не ўпершыню ў нас. Сапраўды, госці абсалютна вядомыя тым, хто сочыць за нашымі курсамі. Ну, у мяне вось ужо ляжыць тут часопіс, у якім выйшаў артыкул, прысвечаны чалавеку, які непасрэдна быў звязаны з Віцебшчынай. А аўтар гэтага артыкула сядзіць у нашай студыі, гэта Александр Барановскі, навуковы супрацоўнік аддзела навейшай гісторыі Беларусі і Інстытута гісторыі Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі і зорка нашых курсаў, стваральнік, легенда Дзяніс Юрчак, кандыдат гістарычных навук, дацэнт. Добрый вечер. Добрый вечер. Добрый вечер. Ну, адразу покажу, что мы не выдумали, гэта у нас тут не нейкі іншы артыкул, сапраўды ён ёсць. Так, злева на фото наш гость, так? Так. Справа чалавек, пра якога пойдзе размова. Не Не пераблытайце, калі ласка. Александр, вам ці хто? Хто пачынае? Да, будем пачынаць. Поехали. Пачаць бы хацелася б са слоў класіка, дакладней перафразаваных мною яго радкоў. Паміж эпох, невыразных і шэрых, сярод пакутнікаў і герояў, на Сенеччыне было найвялікшых трое: Купала, Прышчэпаў, Машэраў. У мінулы раз, калі быў эфір прысвечаны сядзібна-паркавому комплексу ў вёсцы Беліца, мы распавядалі пра Купалу і як он працаваў на Сенеччыны. Сёння гаворка пойдзе пра Дмітрия Філімоновича Прышчэпава, чалавека, які ў 23 гады ўзначаліў партыйныя і савецкія органы Сенінскага павета. У 27 год ён стаў старшынёй Віцебскага губернскага выканкама, а ўжо ў 28 год узначаліваў наркам земляробства на наших экранах. БССР, да, і праводзіў
аграрную палітыку пад лозунгам «Беларусь – чырвоная Данія». Гэты чалавек... А мы на гэтым спынімся потым, чаму чырвоная Данія? Абавязкова, конечно. всё. Да. Значыць, гэты чалавек прымаў актыўны ўдзел у дзяржаўным будаўніцтве Савецкай Беларусі і яе сацыяльна-эканамічным развіцці. Нарадзіўся Дмітрый Прышчэп 21 лістапада 1896 года на хутары каля вёскі Калодніца Чарэцкай воласці Сенецкага павета. Сёння гэта Мінская вобласць, Крупскі раён. У шматдзетнай сям'і. То есть, где сёння Сяно гэта цэнтр раёну Віцебскай вобласці, а вось уже родная вёска яго, это уже Мінская вобласць, іншая вобласць і другі раён. Нягледзячы на цяжкае сялянскае жыццё, бацькі адправілі яго вучыцца. Спачатку у школу, а потым у народнае вучылішча. Ён здаў у 1914 годзе экстэрным экзамен на званне народнага настаўніка і год працаваў па спецыяльнасці у роднай вёсцы. У 1915 годзе Дмітрия Філімоновича прызвалі ў царскае войска, паколькі ішла Першая сусветная вайна, паколькі ён быў адукаваны чалавек, яго накіравалі вучыцца, і праз год ён уже скончыў паскорны курс Віленскага военнага вучылішча. І ўжо ў званні падпаручніка ваяваў на заходнім фронте, і напярэдадні кастрычніцкай рэвалюцыі салдаты абралі яго камандзірам палка і старшынёй военно-рэвалюцыйнага палкавога камітэта. І непасрэдна, значыць, ён удзельнічаў у вайне, ваяваў, і у снежні 1917 года ён дэмабілізаваўся ўжо з войску і вярнуўся на радзіму, на Сенеччыну. Ну і адразу пасля вяртання, улічваючы яго вайсковы досвед, яго прызначылі камандзірам другога смаленскага палка чырвонай арміі, які ў сваю чаргу ахоўваў, значыць, савецка-германскую дэмаркацыйную лінію, якая падзяліла павет на две часткі. То есть, значыць, паміж, значыць, чырвонай арміяй і ўжо кайзерскай арміяй прайшла лінія, і ён ахоўваў гэту лінію. Трэба зазначыць, што Дмітрий Філімонович у тыя часы не толькі з'яўляўся камандзірам палка, ён таксама узначальваў зямельны аддзел Сенецкага павятовага выканкама і таксама фракцыю бальшавікоў у павеце. І вось 8-10 жніўня 1918 года у Сяно адбыўся стыхійны выступ чырвонаармейцаў. У савецкай гістарыяграфіі было прынята лічыць гэта і называць паўстаннем левых эсэраў. Чаму менавіта левых эсэраў? Таму што прадстаўнікі партыі левых эсэраў, яны займалі кіруючыя пасады ў Сенецкім павеце. І, значыць, 8-10 жніўня адбылося хваляванне салдат чырвонай арміі. І вось лічылася, што ў савецкія часы, што менавіта эсэры левыя справакавалі гэты выступ. То есть у іх было з бальшавікамі рознае стаўленне адносна вайны. Бальшавікі выступалі все-таки за брэсцкі мір, заканчэнне вайны, эсэры за працягванне вайны. І атрымліваецца, што значыць, гэты выступ яны падавалі так, што каб аднавіць ваенныя дзеянні, то эсэры, значыць, пачалі выступ для гэтага. Насамрэч, значыць, з гэтай думкай навукоўцы не пагаджаюцца, таксама не пагаджаюся з гэтым і я, таму што на падставе архіўных дакументаў, якія мне ўдалося, значыць, знайсці і апублікаваць, так не было. Прышчэпаў увогуле захавалася самі ўспаміны Прышчэпа наконт гэтых падзей. Ён казаў, што ён ніколі не выступаў падтрымку левых эсэраў і быў увогуле супраць гэтага выступа. І успамінаючы тыя падзеі, ён пісаў, дословная цитата: «На уездном съезде Советов был против выступления. Однако некоторые крестьяне заявили, что мы шкурничаем. Я на съезде заявил, что считаю абсурдным выступление. Но чтобы на деле доказать, что шкурничества нет, я сам буду в рядах восставших». Так і атрымалася. Ён быў сярод удзельнікаў гэтага восстання, але ўсё ж такі гэта, я кажу яшчэ раз, гэта ніякого дачынення да левых эсэраў гэта не мела, а гэта было проста атрымаў, значыць, вайскоўцы атрымалі згад о перадыслакацыі іх на ўсходні фронт. І каб не ісці ваяваць на ўсходні фронт, яны вось вырашылі стварыць такую, значыць, ну, выступіць. Вось, і ў выніку, значыць, гэтага выступа ў савецкай гістарыяграфіі лічылася, што это паўстанне левых эсэраў. Насамрэч, гэта все-таки выступ быў красноармейцаў. Ну, дарэчы, гэтыя падзеі вельмі часта называюць яшчэ сенянскім паўстаннем, і традыцыйна прынята сапраўды звязваць Зміцера Прышчэпава
з гэтымі падзеямі, але вось Александр у сваіх публікацыях, і не толькі ён, публікацыю, в прынцыпе, наконт гэтага ўсё больш з'яўляецца, даказваюць адваротнае. Александр робіць гэта на аснове яшчэ архіўных крыніц, но галоўнае яшчэ звярнуць увагу на тое, што калі б ён меў прамое дачыненне да гэтага выступлення, маецца на ўвазе Зміцер Прышчэпаў, і быў сярод лідараў і арганізатараў, яму б і ў 30-м, і ў 37-м гэта б інкрымінировали. Таму што ён патрапіў пад рэпрэсіі, Але не за гэта. Не за гэта. Ён быў двойчы асуджаны, прычым потым рэабілітаваны савецкім судом па адным і па другім артыкуле, але гэта яму не прыпісвалі, і гэта ўжо звяртае ўвагу непасрэдна і нават з'яўляецца своеасаблівым доказам таго, што нават у той час, у 20-е гады, ўжо прызналі, што ніякай сувязі паміж гэтым выступленнем і, адпаведна, дзейнасцю Прышчэпава як антыбальшавіцкай дзейнасцю ў дадзеным выпадку, напэўна, няма, таму што гэтай дзейнасці па сутнасці не было. Ну, а па гэта мы скажам ніжэй. І яшчэ тут трэба дадаць, што вось гэтыя падзеі парадзілі яшчэ такія чуткі аб тым, што Дмітрий Прышчэпаў з'яўляўся членам партыі левых эсэраў. І увогуле ў 23-м годзе яму прыйшлося нават даваць пісьмовае тлумачэнне адносна удзелу гэтай партыі. И вот дословно цитата: «Относительно тех сведений на меня, что я когда-то состоял членом партии эсеров, официально заявляю, что в партии эсеров никогда не состоял, что может подтвердить член Сенинской организации Буткевич, который фактически был когда-то в 1918 году эсером». Ну и отрымліваецца подтверждение того, что никакого дачынення до эсеров и ввогуле да, значит, менавіта так, как хотели подать, гэта ён не имел. Это подтверждается и тем, что уже восенью 1918 года яго прызначаюць старшынёй Сенінскага павятовага выканкама. Слухайте, колькі ему год было? 22. Ну, на фотаздымках, які мы бачылі, гэта вельмі малады чалавек, і на першым, на другім здымку. Да, і атрымліваецца ён ужо... Што зрабіў ты, Ваню, у сваіх 22? А я ўжо набліжаюся да... Вот. И, значит, атрымліваецца, што к таму часу ён уже з'яўляўся не толькі старшынём павятовага выканкама, але ён уже і узначаліў камітэт партыі камуністычнай у павеце. Ну і тут трэба адзначыць, што за 2 гады працы на адказных пасадах на Сенішчыны ён праявіў сябе выдатным арганізатарам. І насамрэч тое, што ён зрабіў, і тое, што ён яшчэ планавалася зрабіць, ну, гэта вось проста трэба пералічыць. Па яго ініцыятыве была адкрыта Белецкая сельскагаспадарчая школа, якая потом трансформуецца ў Белецкі заатэхнічны тэхнікум. Усяно арганізаваны дзіцячы кінотэатр, духавы аркестр, тэатр імя Карла Маркса, з'явілася павятовая газета «Факел». І разам з мясцовым пісьменнікам Оршыным ён выдаваў часопіс «В бурю». На жаль, у Беларусі нідзе, як мне удалося, не засталося. Але значыць, я знайшоў, што ў Санкт-Петербургу захоўваюцца 2 нумары гэтага часопіса. Вось трэба неяк даехаць і дабрацца да іх і паглядзець. Не, забраць, трэба забіраць. Да. Ну і атрымліваецца, што... Копіі атрымаць можам, гэта не праблема, ў прынцыпе. Можна копіі ім пакінуць, а на радзіму вярнуць арыгіналы. Вот. Ну і атрымліваецца, што падчас кіраўніцтва яго паветам у 1919 годзе Сенінскі павет быў перададзены са складу Магілёўскай губерні, якая была ліквідана, у склад Віцебскай губерні. І дзяржаўны, значит, Народный комиссариат державного контроля РСФСР отхилил у жніўні 1919 года Дмитрия Прышчэпава от посады старшыні Сенінскага павятовага выканкама. Значит, нягледзячы на передачу павета ў склад Віцебскай губерні, кіраўніцтва Гомельскай губерні, куды адышло 9 паветаў было Магілёўскай губерні, вырашыла змяніць загадчыка Сенінскага райсаўгаса. Супраць гэтага выступіў Дмітрий Прышчэпаў. Ён быў абвінавачаны ў правышэнні сваіх паўнамоцтваў і зняты з пасады старшыні Сенінскага павятовага выканкама. Ну і ўжо не стаў узначальваць партыйны камітэт. І атрымліваецца, нягледзячы на падтрымку з боку Віцебскага губвыканкама і губкама, ўсё ж такі гэта, значыць, рашэнне не ўдалося адмяніць, і Дмітрий Прышчэпаў пазбавіўся пасады. Ён быў накіраваны на фронт, і са жніўня 1919 па красавік 20-го года ён з'яўляўся, ну, ён ваяваў на заходнім фронте у складзе 15-й арміі, ваяваў супраць белых войскаў і польскай арміі. І ўжо пасля дэмабілізацыі, якая адбылася, значыць, у красавіку 20-го года, ён зноў вярнуўся на радзіму і быў абраны членам партыйнага камітэта.
Сеньскага павятовага камітэта партыйнага. І, значыць, неўзабаве, ужо ў верасні, віцебскі губкам прызначыў яго старшынёй Вележскага павятовага выканкама. У тыя часы, надо разумець, проста ў якіх умовах он быў прызначаны, Вележскі павет лічыўся самым бандыцкім у губерніі Віцебскай, таму што там было значная колькасць узброеных фарміраванняў, якія знаходзіліся па-за законам. І вось самых першых дзён сваёй працы на Вележы ён спачатку арганізаваў штаб, а потым камісію па барацьбе з бандытызмам і, значыць, стаў увогуле на чале гэтай камісіі. Павет пераводзіўся на ваеннае становішча, у кожнай воласці арганізоўваліся тройкі па барацьбе з бандытызмам. Ну і таксама адказныя работнікі павятовага маштабу, яны накіроўваліся ў воласці для вось гэтай барацьбы з бандытызмам. Ну і тут трэба адзначыць, што Віцебская губернская камісія па барацьбе з бандытызмам у верасні 22 года ўжо канстатавала поўную перамогу над бандытамі ў цалкам усёй Віцебскай губерніі. І ў гэтай сувязі камісія хадайнічала перад УЦВК аб узнагароджанні людзей, якія, значыць, вельмі добра праявілі сябе ў гэтай справе. І Дмітрый Філімонович Прышчэпаў сярод тых людзей, быў сярод тых людзей, які прадстаўлены да ўзнагароджання, ён быў прадстаўлены да ўзнагароджання залатым гадзіннікам. Дакладна ўстанавіць, ці атрымаў узнагароду, нам пакуль не ўдалося. Адзінае, што можна сказаць, што разам з ім да ўзнагароды быў прадстаўлены ў будучым вядомы партызанскі кіраўнік Мінай Філіпавіч Шміроў. Ён быў прадстаўлены да ордэна Чырвонага Сцяга і сваю ўзнагароду ён атрымаў. То есть дакладна вядома, што ордэн у яго быў. Значыць, з гэтага можна зрабіць выснову, што хутчэй за ўсё і Дмітрый Філімонович Прышчэпаў таксама быў узнагароджаны, значыць, залатым гадзіннікам. Вось. У ліпені 1922 года Дмітрий Прышчэпаў быў адкліканы з Вележа ў распараджэнні Віцебскага губкама РКПБ. І ўжо, значыць, з фронта барацьбы з бандытызмам, ён ўжо барацьбу, скажам так, скончыў, яго перакінулі яшчэ, значыць, у складаны на той момант Аршанскі павет. Там атрымалася, што з пункту гледжання з губернскага кіраўніцтва Аршанская партыйная арганізацыя была падзелена на 3 часткі, 2 варагуючую і 1 нейтральную. І вось у такіх умовах Дмітрий Філімонович Прышчэпаў быў прызначаны старшынёй Аршанскага павятовага выканкама. Трэба адзначыць, што гэта прызначэнне было невыпадковым. Чаму? Таму што сенінскія, аршанскія паветы, яны знаходзіліся ў складзе Магілёўскай губерніі. На той час? Не на той час. На той час яны знаходзіліся ў Віцебскай губерніі. Значыць, а потым яны ж былі перададзены. Спачатку сенінскія, а потым у 20-м годзе быў перададзены Аршанскі. І таму ён ведаў, скажем, добра, таму што гэта былі суседнія паветы, ён добра ведзеў абстаноўку, значыць, на Аршаншчыне, і вось у такіх умовах быў прызначаны на чале савецкага кіраўніцтва Воршы. І на тыя часы, калі ён узначаліў Аршанскі павятовы камітэт, значыць, была праведзена районаванне Віцебскай губерніі, і падчас дадзенага районавання былі значна узбуйнены, значыць, воласці і ліквідаваны паветы. Гэта ліквідаваны быў у тым ліку і сенінскі павет, родны для Дмітрия Філімоновича Прышчэпава. І ён, значыць, все, што мог зрабіць, ён рабіў для таго, каб гэты павет захаваць. Слаў тэлеграмы ў ЦВК, дабіваўся ўсё ж такі, казаў, што нельга ліквідаваць гэты павет, і нават губернскае кіраўніцтва, старшыня Віцебскага губкама Медна, ён здзіўляўся, чаму старшыня Аршанскага павятовага выканкама Прышчэпаў, дарэчы, частка сенінскага павета далучалася да Аршанскага, так катэгарычна выступае супраць далучэння. Ну, нягледзячы на імкненне і Прышчэпава, і, значыць, прадстаўнікоў сенінскага павятовага выканкама і камітэта партыі, павет быў ліквідаваны. Тут Дмітрий Філімонович не дапамог. У красавіку 23 года ён быў прызначаны загадчыкам аддзела кіравання Віцебскага губвыканкама. І на пасяджэнні бюро Віцебскага губкама 5 мая 23 года была зацверджана характарыстыка Дмітрия Прышчэпава, якую яму даў якраз сакратар губкама Эдуард Медна.
Заведующий отделом управления губсполкома весьма любознательный, дисциплинирован, крупный советский работник в уездном штабе, умеет подбирать работников, очень интересуется земельным вопросом и вносит почти всегда здравый элемент в организационные формы этого масштаба. Может быть руководителем земельных органов губернского масштаба. Ну и вот даденная характеристика дала ему магчимость просовываться вверх по карьерной лестнице. Ну и непосредственно был вызначений Ну, яго ўвогуле, так накірунок. гляжу, кар'єра 20 з плюсом, Да. а як... добра йшла Да, ну, тут- вгору. Тут треба азначити наступне, значить, події, у яких, значить, відбувався його рост. Тобто улада змінилася, прийшли люди, значить, і ввогуле потрібні були керівники, значить, інших поглядів масштабу. І в цих умовах, значить, вот эта хваля викидувала наверх молодих, амбіційних і Ось талановитих. Фотоздимок можна Да, прокоментувати. это значит здымок. Треба значить, что здымки представлены Витебским областным краезнаўчым музеем, а таксама документы Державным архивом Витебской области. Гэты здымок датуецца 1922-1924 годзе. На ім представлены Витебскі губкам РКПБ. І трэці рад пасярэдзіне Дмитрий Филимонович Прышчэпаў. Самы малады сярод усіх, мне так само падаецца. Ну да. Нейкі Што дакумент. за дакумент? Ну гэта мы скажем крыху ніжэй. Пазней? Да, крыху пазней. Ну, зараз вы запомніце, Просто можна телегледачы. паглядзець і ўбачыць, гэта афіцыйны дакумент, які мае важнае значэнне для рэгіёна і для рэспублікі, але мы бачым, што ў тых умовах гэта былі не камп'ютарныя тэхналогіі, калі можна хутка памяняць. Да. Ён быў надрукаваны, ёсць прыпіскі ў арыгінале, адразу пазначана, што выпраўлена, і пры гэтым стаяць афіцыйна І подпісы. так можна было. Ну, на той момент гэта можна Зразумела, было. да, тому що це ж було, треба було просити машиністку, щоб вона знову набрала. А яна могла адказаць, я больше этого не буду. Магчыма, машыністка была такая ж. Да. Ну, а треба в яких умовах, значить, гэта Так, було ну зараз у зроблено. нас такое ўвядзенне, мы яго яшчэ працягваем, так? Вось у гэтую тэму, таму што Жыццё. ёсць шмат пытанняў, якія у мяне ўжо накапіліся. Так давай, можна Да, задаць? да, Ваня? Па-першае пытанне, з якога трэба было пачаць. А чаму нават, Александр, вы такую тэму сябе абралі? Таму Навошта што вам гэта? Сенежшыны. Да. Ага. Александр сам, калі б Так. ён быў у тых умовах, ён бы як і Прышчэпаў увогуле адстойваў захаванне Сенежшчыны. Я ўвогуле Вось, мне падаецца, што вы да. вельмі падобны чымсьці вось да. паглядзеўшы па яго характару. біяграфію і ведаючы Александра, я пачынаю верыць на пэўную у рэінкарнацыю. Таму тут усякае бывае. Дмитрий Филимонович? Нет, зараз не тут. Тут просто з'яўляецца паціху Сенінскай вобласць, ты не разумееш? Да, ну я заўсёды кажу, што сяно гэта такі цэнтр, скажем, сусвета для мяне. І надеюсь, што гэта Это абрантаваць з часам. Это Вітаўт Ермалёнак не чуе змёраў. Год малой радзімы, таму тут усё Да, прадстаўлена. таму гэта, конечно, зразумела. Ну і хочется сказаць, што да, сапраўды, для Сеніншчыны, я кажу, што вось у преамбуле, да, у гэтых радках я абазначыў гэта вось дзве фігуры, і я, дарэчы, у школьныя часы і рос, да, гэта калі ты прыязджаеш у Віцебск, поступаеш на гістфак, у цябе пытаюцца, адкуль ты? Ты кажаш сяно. Нехто мне па, где это? И ты отказываешь, что там, где Потому что есть народился люди, Маш... якія не ведаюць... Гістфакі не маглі так запытацца. Вось, я вам скажу, што я... Вось, і это, ты адказваеш, што з родзіны Машэрава. Машэрава ўсё ведаюць, і тады зразумела. І таму для Сенішчыны, да, две бітныя такія персоны, гэта Прышчэпаў і Машэраў, якія шмат зрабілі для Сенішчыны. І вось я кажу, што, значыць, это просто аддаць даніну павагі Дмитру Филимоновичу за тое, што ён зрабіў. Яго, дарэчы, была ідэя, якая, на жаль, не далося спраўдзіцца. У нас праходзіць дзве лініі чыгункі па тэрыторыі сучасна Сенінскага раёна. У яго была ідэя зрабіць чыгунку ад Богушэўска, станцыі Богушэўская, да Сянно, яшчэ ў 19-м годзе. І калі б ён бы застаўся кіраваць, можа б так і адбылося. Ён з эканамічнага пункту гледжання гэта абгрунтоўваў непасрэдна правядзення гэтай чыгункі. І гэта было добра, таму што калі я займаўся вывучэннем біяграфіі выбітных асобаў Сенішчыны, то атрымлівалася такая тэндэнцыя, што людзі, якія нарадзіліся бліжэй да Богушэўскай зоны, яны выбіваліся намнога вышэй, чым или глядзець, калі да Віцебска, да? Калі взять Машканы, Машэраў, Харавец, вось, Вялюгін і астатнія. То есть вот это транспортны... Чыгунка. Да, чыгунка. Проект ёсць. Не, ну гэта ж заўсёды так, калі і ёсць нейкі транспарт, гэта ж заўсёды спрыяе развіццю і эканоміцы нават так.
Да. Ну, значыць, калі працягваць, то доўга працаваць загадчыкам аддзела кіравання Дмітру Прышчэпаву не прыйшлося, паколькі гэта не залежала, дарэчы, ад яго. Атрымалася, што губерня ж на тыя часы знаходзілася ў складзе Савецкай Расіі, і было прынята рашэнне ўвогуле ліквідаваць аддзелы кіравання пры губвыканкамах. Самае ж было зроблена і ў Віцебску. Віцебскі аддзел кіравання быў ліквідаваны, і, значыць, Дмітрий Прышчэпаў ужо быў пераведзены на пасаду намесніка старшыні, другога старшыні Віцебскага губвыканкама, і адначасова, узгадваючы вот эту характарыстыку, якая яму была прызначана, якая была яму дадзена медная, ён быў прызначаны адказным за сельскую гаспадарку. Вось. У Віцебшчыне... Цікава, прычым, калі ён быў, так, каб не памыліцца просто, калі ён займаўся старшынёй Сенінскага павятовага выканкама, тут былі больш нейкія культурныя такія рэчы, мерапрыемствы, і сельскагаспадарчая школа была, але кінотэатр, духавы аркестр, тэатр імя Маркса, і газеты, і часопіс. Зямлю і аграрную сферу ён не забываў, і гэта пакажа яго лёс у далейшым. Да, і дарэчы, калі вось абмяркоўвалася на пасяджэнні Сенінскага павятовага выканкама яго роля у выступленні чырвонаармейцаў, пра які мы ўгадвалі, адзначалася, што тыя, значыць, ягоная праца, якую ён зрабіў на Сенеччыне, вось для развіцця сельскай гаспадаркі, укаранення новых формаў вядзення гэтай гаспадаркі. І, дарэчы ж, гэта ведалі ў губвыканкамі і губкамі, чаму ж іх характарыстыка была такая дадзена, і чаму яго прызначылі загадчыкам губернскага зямельнага ўпраўлення, ну, па самамяшчальніцтве. Па сутнасці, гаворка вядзецца пра чалавека, які пакінуў адметны след у гісторыі Віцебшчыны як кіраўнік Сенеччыны, як кіраўнік Аршаншчыны, а затым як намеснік старшыні. Па сутнасці, на той момант, калі ўжо пераводзіць на сучасны абласнога ўзроўню, больш таго, ён пэўны час нават кіраваў вобласцю, больш таго, ён падпісаў лёсавызначальны дакумент для ўсёй губерніі на той момант і для Беларусі цалкам. Ну да, адзінае толькі што трэба тут зазначыць, што туды двайное было кіраўніцтва. Ён все-таки кіраваў, значыць, калі мы кажам, што гэта либо павятовы выканкам, либо губернскі выканкам, гэта ён кіраваў савецкімі органамі ўладамі. А яшчэ ж былі партыйныя органы ўлады. Вось, таму тут было такое падвойнае кіраўніцтва. А я правильно разумею, што ніякай спецыяльнай адукацыі, як, напрыклад, акадэмія кіравання, вось гэты чалавек не скончыў? Ну, яго была жыццёвая акадэмія. То есть яго было жыццё... Я про то, што і так інтуітыўна, так? Да, но атрымаецца, што ён вось у тыя маладыя гады попаў вот это жерла рэвалюцыі, удзельнічаў у Першай сусветнай вайне, і гэта яго закаляла характар. Ну і плюс дала тое, што у яго было, скажем так, простыя, нарадзіўся ў простай шматдзетнай сям'і селянскай, вось, і гэта, скажем так, закаліла ягоны характар. Так, Александр, пачакайце крыху, Дмітрий Філімонович закаляецца, мы вернемся яшчэ, так, яго шлях, але давайте перарвемся і паглядзім новую рубрыку, якую стварае наш калега Артемий Василевич, называецца яна «Арт-объект». В самом сердце Витебска, между изломанных городских улиц, стоит невысокое здание, выстроенное в стиле ампир. Особняк известного витебского банкира, мецената, промышленника, одного из акционеров и директоров товарищества «Витебский трамвай» Израиля Вульфовича Вишняка. Именно этому невысокому двухэтажному дому будет суждено изменить судьбу родного города, навсегда вписав его имя в историю мировой художественной культуры. Из сохранившихся документов мы знаем, что прошение о постройке каменного дома с надворными службами Израиль Вишняк подал в Витебскую городскую управу в апреле 1912 года. К осени 1913 года строительство было завершено. На известной фотографии Сергея Михайловича Прокудина-Горского запечатлен момент строительства особняка банкира. В Государственном архиве Витебской области хранится опись домовладения Израиля Вишняка. Лицевой, двухэтажный, с полуподвальными помещениями каменный, ход парадный с боковыми колоннами и зонтом, печь при входе голландская изразцовая.
По окончании строительства, несмотря на изначальные планы поселиться в новом доме вместе с семьей, Вишняк закладывает особняк в городскую казну, где он будет оставаться в таком положении до 1918 года. А когда в родной город вернется Марк Шагал, именно это здание ему передадут для того, чтобы сделать в нем Витебское народное художественное училище. Именно в это время в Витебск возвращается Марк Шагал в надежде осуществить свою давнюю мечту. Именно особняк Вишняка передадут художнику для этой цели. Так дом банкира и мецената превратился в колыбель русского авангардного искусства. В разные годы в зданиях стенах Витебского народного художественного училища жили, преподавали, учились первые имена современного искусства. Марк Шагал, Казимир Малевич, Вера Ермолаева, Лазарь Лисицкий. В свое время учеником училища стал известный белорусский советский скульптор, народный художник СССР Заир Разгур. История дома непроста. С 1922 по 1923 годы в нем располагалось музыкальное училище. С 1924 по 1930 год в особняке жили воспитанники детских домов. С 1930 дом передали поликлинике Витебского городского общественного взаимопонимания. К счастью, особняк Вишняка оказался одним из немногих уцелевших во время Великой Отечественной войны строений. Существует фотография, сделанная с Двинского моста в 1944 году, где среди руин погибшего города нетронутым стоит только здание прежнего народного училища. Несмотря на все перипетии 20 века, дом сохранился до наших дней, и сегодня каждый может пройти по тем лестницам, которые помнят легкую поступь Марка Шагала, ощутить тишину стен, от которых еще, кажется, слышатся эхоподобные громовые овации, сопровождавшие лекции Казимира Малевича, и прикоснуться к истории. А где же еще сделать это, как не в музее? Музей с такой историей. Сябры, мы працягваем нашу размову. Хто толькі што далучыўся, размова ідзе ў нас пра Дмітрая Філімоновича Прышэпава. І мы працягваем далей знаёміцца з яго жыццём. Які след ён пакінуў у гісторыі Витебшчыны, да. Ну і двигаемся далей по ягоным жыццёвым шляху. Напрыканцы 1923 года у ЦК РКПБ было прынята рашэнне аб вяртанні ўсходнебеларускіх тэрыторый у склад БСР. Для кіраўніцтва партыйнай і работай у Беларусі да бліжэйшай канферэнцыі стваралася часовае беларускае бюро ЦК РКПБ. І менавіта членам гэтага бюро з'яўляўся Дмітрий Філімонович Прышэпаў. Нягледзячы на тое, што партыйныя і савецкія органы Віцебскай губерні ў сваіх пастановах прымалі рашэнне аб вяртанні губерні ў склад Беларускай рэспублікі, іх кіраўніцтва па-ранейшаму адмоўна ставілася. Тут можа варта звярнуць увагу на тое, што 23-24 год гэта пытанне, калі узнікае, дакладней не ўзнікае, а актывізуецца і ставіцца на адно з важных месцаў пытання пра вяртанне БСР тых тэрыторый, якія спачатку былі ў дэкларацыях пра абвяшчэнне беларускай савецкай сацыялістычнай рэспублікі Беларусь на той момант. І адпаведна пра вяртанне тых зямель, якія былі акупаваны на захадзе, гаворка не вялася, але вось тыя тэрыторыі, якія былі часова перададзены ў склад РСФСР, іх збіраліся вярнуць. І пытанне вельмі моцна і актыўна абмяркоўвалася, і сярод мясцовага кіраўніцтва не было адназначнага падыходу, таму што, па-першае, нацыянальнае пытанне для бальшавікоў столь не было першасным, і многія яго не ўспрымалі. Таму самыя розныя падыходы агучваліся, публікаваліся, і вось у гэты час і Прышэпаў непасрэдна становіцца адным намеснікам кіраўніка вобласці, больш губерніі на той момант, і пачынае яму ўвогуле лёсам наканавана было падпісаць лёсавызначальны дакумент пра ўваходжанне асноўнай часткі Віцебскай губерніі, пра вяртанне яе у склад Беларускай савецкай сацыялістычнай рэспублікі, што адбылося. Да, но атрымліваецца так, што, значыць, чаму ўвогуле это пытанне паўстала? Таму што калі ў 19 годзе вылучалі Віцебскую губернію ў складзе Беларускай рэспублікі, гэта было зроблена ў сувязі з тым, што вайна з Польшай, і каб не дапусціць, каб гэтыя землі былі далучаны да Польшы, то было прынята рашэнне гэтай тэрыторыі перадаць у склад РСФСР. А ўжо, значыць, к 23 году заходняя мяжа СССР была вызначана з Польшай.
інше. І вже зрозуміло, що ніякої пагрози не було. І дякуючи намаганню кіраўніцтвам Беларускай Рэспублікі, БССР, тым дзеячам, якія былі, яны дамагаліся і ўвогуле дамагліся вяртання усходнебеларускіх тэрыторый і тым ліку часткі Віцебскай губерніі за выключэннем Вележска, Невельска і Себежска павету, якія былі перададзены ў склад Пскоўскай губерніі. І атрымліваецца, што паколькі адзінага погляда сярод кіраўніцтва не было ў губерніі, і губернае кіраўніцтва атрымалася так, што Анохін, які ўзначальваў савецкія органы, ён быў адкліканы ў распараджэнне Белбюро, а Медна, які ўзначальваў партыйныя органы, ён быў адкліканы ў распараджэнне ЦК РКПБ. І атрымалася, што стала вакантнай две галоўныя пасады ў губерніі. І так наканавана было стацца, што Прышчэпаў ён узначаліў Віцебскі губвыканкам, то есть стаў на чале савецкіх органаў у Віцебскай губерніі. І ўжо непасрэдна як старшыня Віцебскага губвыканкама ён падпісаў 4 сакавіка разам са старшынёй паўнамоцнай камісіі СНК БСР па прыёмкі тэрыторыі Віцебскай губерніі Іосіфам Адамовічам акт аб далучэнні часткі тэрыторыі Віцебскай губерніі да БССР. Вось гэты акт якраз мы бачылі, калі ёсць магчымасць, можна яго яшчэ вывесці на экран. Гэта той самы асноўны дакумент з подпісам, з арыгінальнымі подпісамі. Дмітрия Прышчэпава. Да, и с правками Иосифа Адамовича. Да, и с теми правками. А что там за правки? Ну, я не бачу. Там больше юридичное питание, на что спасылацца и з чаго заходзіць. Асноўнае гэта змест тых тэрыторый, пералік тых тэрыторый, якія перадаваліся ў склад Віцебскай губерніі, у складзе Віцебскай губерніі, у склад Беларускай Савецкай Сацыялістычнай Рэспублікі. Да, ну і зразумела, што атрымліваецца, што у БССР сярод кіраўніцтва заўважылі гэтага маладога хлопца, які ўжо на той момант, як мы адзначалі, узначальваў Віцебскі губвыканкам, і было прынята рашэнне яго забраць з Віцебску і прызначыць намеснікам наркама земляробства БССР. Але доўга працаваць намеснікам яму не прыйшлося, таму што з красавіка 24-го ён працаваў намеснікам, а ўжо са снежня 24-го года ён ужо з'яўляўся народным камісарам земляробства БССР. І вось падчас працы... Вось гэта ўзлёт. Да, то есть у сучасным плане замміністра. І падчас працы на гэтай пасадзе ён ужо і праводзіў аграрную палітыку пад лозунгам «Беларусь чырвоная Даня». А чаму Даня? Таму што пад Даніяй мелася, гэта быў узор еўрапейскай сельгасвытворчасці. І, дарэчы, гэта былі не пустыя словы, таму што ў 27 годзе ён асабіста наведаў Данію і ўсходнюю Прусію, дзе вывучаў інтэнсіўныя метады вядзення сельскай гаспадаркі. І потым пытаўся і ўкараніць іх у нас у Беларусі. Ну, дарэчы, Але не вельмі, я так разумаю. Ну, чаму? Наадварот, кажа Сак пра тое, што гэта быў. Пытанне ў тым, што ён сапраўды становіцца кіраўніком па сутнасці ўсяго аграрнага сектара Беларускай Савецкай Сацыялістычнай Рэспублікі ў сваім узросце 20+, на што ўжо звярталі ўвагу. Чалавеку яшчэ не было 30 год, а ён становіцца міністрам і больш таго праводзіць даволі актыўную палітыку па развіццю сельскай гаспадаркі. Ён добра ведаў усю сітуацыю. Больш таго, звярталі ўвагу на тое, што адукацыі, па сутнасці спецыяльнай па кіраванні ці нават у аграрным сектары ў яго не было. Прабачце, я падлічыў, 32 гады яму было. Сяржук, што ты ў 32 гады зрабіў? Вось такая адведачка. Так, прабачце, працягваем. А прапановы, якія вылучаліся, і тое, што было зроблена ў БСР, гэта якраз у перыяд яго кіраўніцтва наркамземам, народным камісарыятствам, міністэрствам, па сутнасці земляробства, дасягненні былі значныя. Ён сапраўды ездзіў у Данію, пасля была апублікаваны шэраг артыкулаў, прычым гэтыя артыкулы былі апублікаваны ў Савецкай Беларусі, але іх збольшага трэба не публіцыстычнымі лічыць, а больш навуковымі. Таму што, нягледзячы на адсутнасць спецыяльнай адукацыі, ён усё ж такі абапіраўся на даволі моцную каманду спецыялістаў. І сярод гэтых спецыялістаў былі вельмі выбітныя
спецыяльныя асобы. Гэта Бонча Смалоўскі былы народнік, які зрабіў значную кар'еру і дайшоў да дзяржплана Беларускай Савецкай Сацыялістычнай Рэспублікі, да кіраўніцтва ў гэтай арганізацыі, дакладней, ён намеснікам, здаецца, быў. Гэта быў акадэмік Гаўрыла Гарэцкі, гэта быў Аркадзь Смоліч, заснавальнік, па сутнасці, была геаграфіі Беларусі і стваральнік першага адпаведнага падручніка. Таму вакол яго было шмат спецыялістаў, якія рыхтавалі вельмі моцныя навукова абгрунтаваныя прапановы па далейшым развіцці сельскагаспадарчага комплексу. Больш таго, у многім гэтыя даследчыкі, пачынаючы ад акадэміка Гарэцкага і завяршаючы самім народным камісарам земляробства, яны абапіраліся на дасягненні вядучых эканамістаў таго часу. У тым ліку выкарыстоўвалі і тэорыю Вэбера, выкарыстоўвалі навуковыя дасягненні многіх іншых выбітных даследчыкаў таго часу, якія працавалі ў той жа савецкай Расіі. Мы звычайна глядзім на гэты перыяд, як вось на перыяд рэвалюцыйных пераўтварэнняў, калі да ўлады прыходзяць не самыя адукаваныя, можа так, асобы, на што таксама звярнулі ўвагу, але гэта перыяд, калі значных спецыялістаў таксама хапала. У тым ліку яны абапіраліся на навуковыя дасягненні Мікалая Кандраціева. Кандраціев — гэта эканаміст, на якога і па сённяшні дзень спасылаюцца. Ён вылучыў так званыя хвалі Кандраціева, ці вялікія цыклы эканамічнага развіцця, прычым развіцця рыначнай эканомікі, на якія спасылаюцца па сёння. Гэта цыклы, якія цягнуцца прыкладна 48-55 год. Гэта спад, потым рост, і гэта на прыкладзе 20-го стагоддзя. Вось тое, што было зроблена ў пачатку 20-го стагоддзя, многія эканамісты кажуць, што гэта тэорыя працуе па сённяшні дзень. Таму абгрунтаванне, якое давалася палітыкі ў аграрным сектары Беларусі і давалася тым жа Дзміцерам Прышчэпавым, гэта былі вялікія дасягненні. Ну, на што першае яны звярталі ўвагу? Яны звярталі ўвагу на тое, што трэба змяняць спецыялізацыю сельскай гаспадаркі Беларусі. Яна ўсё ж такі на той момант збольшага арыентавалася на выраб зерня. Але, дарэчы, калі параўноўваць тое, што прапаноўвалася ў 20-е гады, многім нагадвае нашы праграмы развіцця аграрнага сектара у апошнія таксама дзесяцігоддзі, таму што зерня на рынках, на тых рынках, кошт яго ў параўнанні з 1913 годам падаў, і кіраўніцтва БСР выдатна бачыла, што яго прадаваць не так выгадна, як, напрыклад, прадаваць малочную прадукцыю, мясную прадукцыю ці нават масла. Масла, наадварот, павялічвалася, і прыводзяцца канкрэтныя лічбы. Зараз, напэўна, адразу іх не знайду, але рост у параўнанні з тым, што зерня падала, і на фоне гэтага там каля амаль у 2 разы, можна, скажем так, суаднесці. І зразумела, што кіраўніцтва БСР, кіраўніцтва наркамземам БСР і вось усе тыя спецыялісты, якія сабраліся вакол, яны звярталі ўвагу, што в першую чаргу трэба асноўны акцэнт рабіць на мяса-малочную жывёлагадоўлю, травасеянне і вырошчванне бульбы. Таму што гэта больш эфектыўна, гэта больш запатрабавана, і гэта дае большы эфект. Быў другі бок, былі тыя, хто супраціўляліся, казалі, што ў нас ужо выпрацаваная сістэма, калі мы не будзем сеяць хлеб ад зерня, мы самі сябе не пракормім, таму што прыйдзецца набываць хлеб. Але улічваючы тое, што кошты на хлеб паступова падалі, а на гэтую прадукцыю павялічваліся, ну тут прасцей было больш здаць гэтай прадукцыі і набыць ужо тое, што не зусім добрыя ўраджаі дае на наших землях. Да, ну і атрымліваецца, што ацэнка была, насамрэч, якую ацэнку атрымала, гэта ўсё, што праводзіў. У 29-м годзе яго выключылі з члену партыі. І паколькі, значыць, ён праводзіў варожую справе сацыялізму палітыку, прышчэпаўшчына, якая выяўлялася ў патуранні кулацтва, прамысловай хутарызацыі і парадкаванні сельгазкааперацыі і сельгазкрэдыту інтарэсам заможнага сялянства. Яго абвінавацілі ў том, што ён ствараў як бы кулака. Насамрэч, ён казаў пра тое, што павінны быць розныя формы землеўладання. Не толькі калектыўныя, але таксама і, значыць,
вось стварэнне хутароў, то есть Але гэта яго думкі па палепшэнні дабрабыту разыходзіліся Да. з думкай партыі. Да, і Не атрымлівалася зусім часто спачатку не разыходзіліся. Ну, а потом Ну, просто вот было, мы зараз про у выніку 29. гэта было зроблена. Ну і атрымліваецца, што пасля гэтага кар'ера ягоная пашла ўніз. У 29 годзе ён ужо стаў толькі загадчыкам палескай даследчай станцыі і 19 ліпеня 1930 Палескай. Палескай, да, на Палесе адправілі. З Віцебшчыны паёк. Да. І ў 30 годзе ён быў арыштаваны по справе Союза вызвалення Беларусі, а 18 сакавіка 31 года адсуджаны да 10 гадоў зняволення. І пакаранне ён адбываў на пабудове Беломор канала. І потым ужо быў этапаваны ў паўночна-ўсходні лагер НКУС далёка-ўсходняга краю. 24 чэрвеня 37 года ён быў вызвалены, але ўжо 13 жніўня 37 яго зноў арыштавалі. Этапавалі яго ў Беларусь. А пачакаць, Александра, за што? Ну, значыць, атрымліваецца, Што што... за паўтары месяцы? Ну, па ён- першы раз зразумела, больш ну, не як, зразумела, гэта- але Гэта ненармальна. гэта ненармальна, але Ну, адбылося. значыць, ён А другі раз быў абвінавачаны як вораг народа, значыць, гэта другі прысуд, значыць, ну, быў ясна. цягнуўся, значыць, з першага. 20 лістапада 39 года ваенным трыбуналам беларускай ваеннай акругі быў асуджаны да выключнай меры пакарання. І прысуд выканання не прыводзіўся, таму што Дмітрий Філімонович памёр у турэмнай бальніцы 31 студзеня 1940 года. І, значыць, ён памёр, у Менску магіла гэта так невядома. адбылося. А? У Менску, але Ён падчас- у турме. Это у турме было. Менску. Да, это быў у Менску, ён памёр у турме, і вось, значыць, Ну і, дарэчы, наконт Саюза вызвалення Беларусі, ўсё ж такі ён па гэтай справе праходзіў спачатку ў 30 Так, трэба годзе. патлумачыць. Ну, гэта адна з найбольш вядомых сфабрыкаваных справаў, якая потым была усе яе удзельнікі, хто застаўся жывы, хто не жывы, таксама былі рэабілітаваны ўжо савецкім судом, але збольшага гэта праходзіла савецкая інтэлігенцыя. І менавіта па гэтай справе праходзіў Янка Купала, які спрабаваў Ну, іншыя, да, скончыць культурныя жыццё дзеячы Беларусі. самагубствам. І, дарэчы, Прышчэпаў таксама спрабаваў, але ў яго не атрымалася. Ну, праўда, ён сябе так не пашкодзіў. І яшчэ, што самае цікавае, пасля таго, як яго саслалі з Беларусі, спрабавалі пад рэпрэсіі зачапіць яшчэ і бацьку. Таму што бацька Філімон Прышчэпаў пражываў на радзіме, прычым абапіраючыся на газетны артыкул, быццам бы пра тое, што Прышчэпаў з'яўляўся сынам памешчыка. Тут ужо далёка ўсё пайшло вось ісці. так. Але прыклад цікавы тым, што самі сяляне мясцовыя ўсё ж такі адстаялі свайго суседа і дабіліся таго, што Філімон Прышчэпаў так і памёр на сваёй радзіме і дажыў да ну і апошніх атрымліваецца, дзён. скажем так, падсумоўваючы ўсё гэта, хочацца сказаць, што ён быў чалавекам сваёй эпохі. І вось на рэвалюцыйнай хвалі ён быў вылучаны на розныя адказныя пасады павятовага, губернскага і рэспубліканскага маштабу. На жаль, імя Дмітра Філімоновича Прышчэпава сёння ў Беларусі ніяк не увекавечана. Артыкул мой у часопісе заканчваецца такімі словамі, што у Віцебску ёсць вуліца, названа ў гонар старшыні Віцебскага губкама і губвыканкама, чалавека, які выступаў супраць уз'яднання Віцебскай губерні з Беларусю. А вуліца, імя чалавека, подпіс якога стаіць пад актам аб перадачы Віцебшчыны ў склад БСР, ні ў Мінску, ні ў Віцебску, ні ў Сянно няма, ні ў якім-то іншым населеным пункце. І атрымліваецца, што нам застаецца спадзявацца, што ў хуткім часе хай калі не вуліца, але хаця бы памятная дошка у гонар гэтага чалавека, які шмат зрабіў для дзяржаўнасці Беларусі, для яе сацыяльна-эканамічнага развіцця, все-таки ягонае імя будзе ушанавана на Віцебшчыны з гонарам, таму што ён шмат што зрабіў для развіцця і, значыць, для нашага края. Александр, Денис ну вы Валерьевич ведаеце, уже што рабіць вось побач озадачаны. чалавек, які можа дапамагчы ў гэтай справе. Ну як, ну, мы минулый раз якраз з Анатоліем Миколаївичем абмяркоўвалі, як Куды звяртацца, паступова, на што паслядоўна, спасылацца. Пытанне важнае і пытанне заслуговае ўвагі. Я думаю, ўсё ж такі мы да гэтага дойдзем, але хацелася б яшчэ акцэнтаваць увагу на тое, што роля Прышчэпава, што за чалавек, ён выдатна разумеў сітуацыю ў вёсцы, ён выдатна разумеў, што трэба рабіць. Канешне, так супала, што крыху не ў тую эпоху ён нарадзіўся, але тое, што прапаноўвалася ім у сельскай гаспадарцы, гэта не толькі хутарызацыя, гэта цэлая сістэма, цэлая спланаваная сістэма
развіцця беларускай вёскі, прычым развіцця на мясцовых рэсурсах, а галоўнае, што вытворчасць прадукцыі дзеля экспарту, прычым той прадукцыі, якая запатрабавана была на знешніх рынках у той момант і залежала ў першую чаргу толькі ад мясцовай сыравіны. І што самае галоўнае, па сутнасці тое, што прапаноўвалася спалучэнне пэўных. Так, гэта былі элементы рыначнай эканомікі. І адначасова ён быў чалавекам, які адстойваў сацыялізм. І вось тое, што на той момант магло развівацца ў Беларускай Савецкай Сацыялістычнай Рэспублікі, у тым ліку ва ўсім Савецкім Саюзе, гэта збольшага тое, на што потым стаў Кітай. Мы ведаем, дзе зараз Кітай. У эканамічным развіцці і ў першую чаргу, якую ролю займае гэтая дзяржава, якая ўсё ж таки не зрушыла з сацыялістычнага шляху, але пры гэтым дапусціла элементы рыначнай эканомікі ў сваю эканоміку, і мы ведаем, як актыўна развіваецца эканоміка. Да, ну і паднябесна. А вось усё. На жаль, усё, як заўжды, не хапае нам часу, выбачаць. Але дзякую, Александр, за ваш артыкул, за вашу працу, за тое, што сапраўды вы несяце гэты гонар сенішчыны, сваёй малой радзімай, і мы даведаемся, я, напрыклад, сёння для сябе шмат чаго. Да, дзякую вам, што запрасілі. Дзякуй, Дзяніс Валерьевич, Александр, дзякую. Нам застаецца яшчэ што? Давайте разам паглядзім «Мир не без добрых зверей», які робіць, стварае Александр Крынман, а потым яшчэ развітаемся. Всем привет! Меня зовут Саша Крынман, и это рубрика «Мир не без добрых зверей». Рубрика для того, чтобы вы могли отвлечься и отдохнуть вообще от всего. Ну и для начала самый смешной пес из тех, что я видел. В нашей жизни существует множество нерешенных вопросов. Например, что было сначала, яйцо или курица? Кто популярнее, Канье Уэст или Алексей Хлестов? Ну или кто круче, собака или кот? Лично мое мнение, и те хороши. Но вот следующее видео с котом, ну просто отвал башки. Я же говорил, отвал башки. Кстати, что касается сообразительности, здесь, мне кажется, собаки гораздо круче. Друзья, если у вас также есть прикольный домашний питомец, присылайте видео с ним в наш инстаграм Беларусь4 Витебск, и мы покажем его в следующей программе. Ну что ж, друзья, на сегодня все, и в завершении вас ждет небольшой танцевальный номер. Ну што ж, сябры, вось у нас ужо і амаль скончыўся наш эфір. Вось пока вы глядзелі на звярэй, мы тут подлічылі, я зрабіў памылку, таму што неправільныя дадзеныя у мяне былі з Вікіпедіі, мяне ўжо паправілі, ўсё... Не, ўсё правільна, просто. Ну, так. Дадзеныя былі правільныя. 28 гадоў было Дмітрию Філімоновичу, калі ён стаў народным камісарам земляробства Беларускай ССР. Быў до 32, амаль до 33. Вось. Прыкладна так. Выглядаў у тыя часы. В такім узросце. Нават неверагодна. Цікавая гісторыя зачапіла і Івана, спадзяемся, і вас. На гэтым сёння мы развітваемся, у нас застаецца толькі музычны нумар. Так, чытайце гісторыю, насіце маскі, мыйце рукі і вытрымлівайце сацыяльную дыстанцыю. Нясумнага вечара і пакуль. Усяго добрага. Земелька мати, прими мой низкий поклон. Дай же мне силу великую, как мои ручки не болели, как мои ножки не немели, как моя спинка не ныла.
каб я усё поле завоевала, усё жито пожала. Говорят,